Доброго ранку, у эфіры абласныя навіны. З галоўнымі падзеямі жыцця в области вас знаёміць рэдакцыя інфармацыі. Звернемся да галоўных падзей. Сёння на пасяджэнні абласнога выканаўчага камітэта кіраўніцтва ўпраўлення ўнутраных спраў будзе мець справаздачу аб прымаемых мерах па барацьбе са злачынствам. Вынесена на парадак і пытанне рэструктурызацыі запазычанасцяў юрыдычных асобаў па абавязковых плацяжах у рэспубліканскі і мясцовыя бюджэты, а таксама ў бюджэт сацыяльнай абароны насельніцтва, Міністэрства працы і Сацабароны Рэспублікі Беларусь. Зараз на Віцебшчыне занятая падрыхтоўкай да 60-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Абласны аргкамітэт ужо распрацаваў і зацвердзіў план падрыхтоўчых і ўрачыстых мерапрыемстваў. Галоўная іх сутнасць – павышаная ўвага да ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны. З кожным годам іх становіцца менш. Зараз у нашай вобласці жыве крыху больш за 15 тысяч ветэранаў вайны. Практычна ўсе маюць патрэбу ва ўвазе. Якраз яе і збіраецца праяўляць выканаўчая ўлада. Асабліва ў пытаннях пенсійнага забеспячэння, аказання матэрыяльнай і адраснай дапамогі, медыцынскага, гандлёвага і бытавога абслугоўвання, прадастаўлення льгот і гарантый удзельнікам Вялікай Айчыннай вайны. Адпаведныя арганізацыі ўзялі на сябе абавязак дапамагчы ветэранам жыллём, у апрацоўцы прысядзібных участкаў, нават у вядзенні хатняй гаспадаркі. Кожнай сям'і будзе аказаная тая ці іншая дапамога. Сёння у Віцебскай абласной бібліятэцы імя Леніна адзначыць 5-годдзя адкрыцця нямецкай чытальнай залы, якую стварылі ў свой час пры дапамозе Мінскага інстытута Гёте. За час работы значна пашырыліся фонды залы, набытыя камп'ютары, відэафільмы, заўсёды свежая перыёдыка з Германіі. Да дня нараджэння нямецкай чытальнай залы адкрыецца выстава мясцовага фотамастака Уладзіміра Базана «Германія. 16 імгненняў». Таксама пройдзе прэзентацыя кнігі «Лінія фронту. Сумеснай працы беларускіх і нямецкіх аўтараў». А зараз вернемся да іншых падзей. Учора у Віцебску працавала група шведскіх бізнесменаў. Візіт прадстаўнікоў дзелавых колаў скандынаўскай краіны наладжаны ў рамках праекта міжнароднай фінансавай карпорацыі развіццё аб'яднанняў малога і сярэдняга бізнесу. Галоўная мэта паездкі – азнаямленне з магчымасцямі для бізнесу ў нашай краіне. У Віцебскай области знаходзяцца 157 прадпрыемстваў з замежным капіталам. Азнаёміцца з узорамі выпускаемай прадукцыі шведскія бізнесмены маглі на выставе, якая раніцай была арганізавана ў аблвыканкаме. Потым адбылася сустрэча з мясцовымі прадстаўнікамі малога і сярэдняга бізнесу ў Віцебскай вобласці. Менеджер па маркетынгу ў краінах Усходняй Еўропы Мац Лінд адзначыў, што мае вопыт працы ў Расіі, але зараз сфера яго дзейнасці скіравана на Беларусь. Марыяна Флегаре, эксперт гандлёва-прамысловай палаты Паўднёвай Швецыі, сказала, што ў СМІ скандынаўскай краіны Беларусь часта прадстаўляюць у негатыўным свеце, і падобныя стэрэатыпы трэба ламаць. Прадукцыя мясцовых прадпрыемстваў заслугоўвае высокай адзнакі і падкупляе сваёй таннасцю. Праект міжнароднай фінансавай карпорацыі «Развіццё малога і сярэдняга бізнесу» павінен падштурхнуць развіццё дзелавых кантактаў. Удзел беларускіх прадпрыемстваў у буйнейшых выставах-кірмашах у Паўночнай Еўропе. У вёсцы Ходцы, што на Сеніншчыне, закрываецца участковая бальніца. Мясцовыя жыхары ў сваёй большасці пажылыя людзі, і яны занепакоеныя такім фактам. Яшчэ месяц таму ў гэтым памяшканні размяшчалася участковая бальніца, гонар мясцовых жыхароў. Абслугоўвала яна ні многа ні мала 30 вёсак. У адзін дзень бальніцу закрылі, маўляў, нерэнтабельная. Хворых папрасілі вярнуцца дадому, а ўрачы ды медсёстры засталіся прыбіраць бальнічныя палаты. Уходят больные бабки. Они с киёчком, согнутые. У нас тут коек несколько было для таких вот больных, тяжелобольных. И они, понимаете, плачут. Я прошла на укол, и я не могла. Ляжу, стоят такой работники больничные, тоже так сегодня. И они тоже плачут. Слезы у всех на глазах, понимаете? Я не выдержала, не знаю, думаю, что мне на укол, если мне еще давление это хуже поднимется. Да и як растлумачыць старым, што бальніцу зачыняюць, калі яны самі уласнымі рукамі яшчэ пасля вайны узвозілі гэты будынак. Мы день работаем у колхозе с утра до вечера, а на ночь сюды. Делать раствор, копать траншею. Раённыя ўлады сцвярджаюць, хацелі зрабіць як лепш. На месцы бальніцы запланавалі тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва, прасцей кажучы, пансіянат для састарэлых. А ўрач будзе праводзіць прыём у памяшканні дзіцячага садка. Там же разместится дзённы стационар на 10 ложков. Больной будет приходить, приезжать, получать необходимые процедуры и уезжать домой. Сложно, потому что приехать на трамвае – это одно дело, а приехать за 10-20 километров на лошади – это совершенно другой вариант.
Ближайшая больница находится у Сяно, а это 25 километров от Хоцу. У экстренном выпадку машина хуткой медицинской допомоги будет добираться у невеликую вёску не меньше як паўгадзіны. Столькі ж назад у больницу. Учора адзначаўся дзень нараджэння вядомага музыказнаўцы нашага земляка Івана Івановича Салярцінскага. У гэтым годзе з-за адсутнасці матэрыяльных сродкаў міжнароднага музычнага фестывалю імя Івана Салярцінскага не будзе. Праводзіць яго вырашана раз у 2 гады. У Віцебскім музычным вучылішчы прайшлі сустрэчу музыкаў і святочны канцэрт. Мы не можем обойти эту дату, кажа директор вучилища Анатоль Грецкий. Тем больше, что наша установа носит имя ведомого композитора. Навучэнцы прапанавалі прысвяціць Ивану Ивановичу Салярцінскому концерт. День нараджэння Ивана Салярцінскага супадае яшчэ з адной не менш важной падзеі – 85-годдзям з дня открытия у Витебску консерватории. В концерте примут участие наших 2 коллектива. Это камерный оркестр и хор училища, а также солисты, инструменталисты. И также мы пригласили на этот концерт солистов областной Витебской филармонии, которые совместно с нами примут участие в этом концерте. Студэнтка музычнага вучылішча Катя Гладышева штогод прымала ўдзел у міжнародным фестывалі, прысвечаным памяти нашага земляка. Концертную программу ў межах сваёй установы лічыць мини-фестивалем. Вы выбрали именно это произведение? Я думаю, он передаст эту атмосферу. Именно открытие фестиваля, он очень яркий и праздничный. 10 снежня у Витебску пройдзе навукова-практычная канферэнцыя з удзелам выкладчыкаў музычнага вучылішча, а 17 снежня яны выступяць з канцэртам. Спартыўныя навіны. У Витебску стартаваў 8-й міжнародны турнір па спартыўнай гімнастыцы, прысвечанай памяці нашай зямлячкі, алімпійскай чэмпіёнкі Тамары Лазаковіч. Па ацэнках спецыялістаў, сёлетнія спаборніцтвы самыя прадстаўнічыя як па геаграфіі краін-удзельніц, так і па ўзроўні асабістага майстэрства гімнастак. Рэпартаж Сергея Мисурагіна. У турніры прымаюць удзел зборныя каманды Украіны, Польшчы, Латвіі, Рэспублікі Беларусь і заканадаўца моды ў гэтым відзе спорту зборная Расіі. У гімнастак кожнай з краін-удзельніц ёсць вопыт выступлення на чэмпіянатах свету і Еўропы. Пра такіх кажуць залатая моладзь. Напрыклад, расіянкі, бліжэйшы рэзерв і надзея нацыянальнай зборнай. Яны рыхтуюцца і чакаюць свайго часу. Іх зорка павінна ўзайсці на Алімпіядзе 2008 года. У першы дзень гімнасткі аспрэчвалі першынство ў мнагаборстве. Лідарства адразу захапіла масквічка Надзея Іванова. Яна практычна не дапускала памылак і заслужана стала уладальніцай каляровага тэлевізара «Віцязь». Другой фінішавала Алена Змеў з Кагалама. А замкнула тройку прызёраў таксама расіянка Светлана Клюкіна. У сераду быў аб'яўлены дзень адпачынку. Удзельніцы спаборніцтваў ускладалі кветкі на магілу знакамітай гімнасткі. А вось у чацвер гімнасткі разыграюць медалі на асобных снарадах. Сярод беларускіх дзяўчынак шансы ўзняцца на п'едэстал гонару маюць Аксана Новікова, Вікторыя Макштарова і Марына Гагалінская. Наш выпуск завершаны. З галоўнымі падзеямі жыцця горада і вобласці вас пазнаёміла рэдакцыя інфармацыі. 36 60 78 36 63 41 нашы нумары тэлефонаў, па якіх вы заўсёды можаце звярнуцца ў рэдакцыю. Я з вамі развітваюся да сустрэчы. Усяго добрага.